Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы абмеркаванне у рэгулярным стрыме з палітычным і эканамічным аглядальнікам, аўтарам і вядоўцам праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок» Андрэем Махоўскім. Прывітанне, Андрэй. Вітаю. Андрей, давай пачнем з гарачай у прамым і ў пераносным сэнсе тэма гарачых складоў гэтых вось цэнтраў маркетплейса Вайлдберрис. Тым больш што зноўку гэтай ноччу раніцай даляцела і падгарэлі тавары на складах, здаецца, пад Санкт-Петербургам і ўсё і пад Масквой, здаецца. Владимирской области, здаецца, учора было, але ўжо не ведаеш, ужо не адсучыш гэтыя ўсе склады, яны кожны дзень гараць. Ну слухай, халера, ну за кожным гарачым складам глядзець, то глядзелак не напасешся. Ну, слухай, мы учора з Вольгай Такарчук знайшлі вельмі добрую фармулёўку. Перафразавалі даўнюю старажытную кітайскую прымаўку пра тое, што можна бясконца глядзець на тое, як цячэ вада, як гараць расійскія маркетплейсы. Тым больш, што мадзяр паабяцаў, што Вайлдберрисам справа не скончыцца. Ну так, намякнуў на Озон, там, да. Озону занадта шмат стало. Ну, что-то как-то перебор. Таким вельмі добрым таким стылю, да. Але, слухай, ты можешь вот патлумаць, тут у дадзеным выпадку не як чалавек, не як той, хто выступае супраць акупанта, агрэсіі ўвогуле, а як эканаміст. Што яны ўчапіліся ў гэты Вайлдберрис? Слухай, ну глядзі, па-першае, яны працягваюць удары і па іншых гэтых цэлях, але просто, удараў так шмат. Не, пра НПЗ зразумела. Там не заўважаць. Ну глядзі, з Вайлдберрисам там вельмі насамрэч цікавая гісторыя, таму што Вайлдберрис гэта не толькі удар по камфорту жыцця, гэта яшчэ можа быць удар по расійскай фінансавай сістэме. Таму што ў Вайлдберрис пазыкаў перад расійскімі банкамі на 16 мільярдаў долараў. Я увесь час казаў у расійскіх рублях, мне там написали ў каментах, што я не разумею гэтыя ваши расійскія рублі, кажыце ў нармальнай валюце, то вось кажу, ў нармальнай валюце. Для беларусаў, конечно, больш зразумела відавочна, чым расійскія рублі. Вось, на 16 мільярдаў долараў у Вайлдберрис пазыкаў. Гэта просто гігантскія сумы, просто абсолютно гігантскія. 10, 40% ад гэтай сумы гэта даўгі перад расійскім ВТБ банкам. ВТБ банк гэта, другі банк па велічыні Расіі, да? І у ВТБ банка уже зараз ёсць вялікія праблемы, вялікія фінансавыя праблемы. Ён скарачае колькасць працаўнікоў на 10%, абяцаў скараціць до конца гэтага году, таму што у яго і так шмат праблемных даўгоў. У яго прыбыткі падаюць, даўгоў праблемных вельмі шмат. Там афіцыйна гэта яны кажуць пра там 10,4%, але гэта ўсё абсалютная ерунда, бо насамрэч па такіх незалежных ацэнках гэта 10-14% ад усяго капіталу. І вось уяві сабе, да іх яшчэ дабаўляюцца зараз яшчэ вось гэтыя, выбачаюся, скажу ўсё ж таки в расійскіх рублях, не пералічыў, 500-600 мільярдаў расійскіх рублёў доўгу Вайлдберрис, які зараз гэта праблемны доўг, бо Вайлдберрис іх не аддасць, бо чаго ён іх будзе аддаваць. І больш таго, ВТБ ён як бы уступіў такую кааперацыю з Вайлдберрис, ён разлічваў, што ён атрымае кліенцкую базу 80 мільёнаў, там вось гэта ўсё як бы будзе развівацца, а зараз ён уступіў кааперацыю, і зараз атрымоўваецца, што ВТБ павінен яшчэ і Вайлдберрису дапамагаць, выдаць яшчэ новыя крэдыты. Таму гэта удар по ВТБ, другі банк по велічыні ў Расіі, а гэта удар по ўсёй расійскай банкаўскай сістэме. Таму што вось там 40% даўгоў у Вайлдберрис перад ВТБ, а астатнія ж перад іншымі банкамі, да? А ёсць яшчэ даўгі селераў, якія значная іх частка, прынамсі, да, купляюць гэтыя тавары ў крэдыт. Гэта нармальная, звычайная схема. Ты купляеш у крэдыт, ты прадаеш, ты крэдыт аддаеш. А зараз, тавар себе згарэў, а чаго ты будзеш аддаваць? А яшчэ ў іх ёсць там іпатэкі, яны куплялі якія-небудзь машыны, бо усе ж людзі адчувалі, што вось, там у нас все добра, у нас все стабільна, там ёсць заробкі, да? І тут все гэта згарэла. Гэта удар по расійскай банкаўскай сістэме. У расійскай банкаўскай сістэмы, вось па такі, я табе яго тут казаў, ёсць такі цэнтр макраэканамічнага, выбачаюся, доўгая назва, прагназавання і кароткатэрміновага аналізу, ЦМАКП, які узначальвае брат расійскага міністра абароны,
то бок гэта абсалютна пракрамлёўскі інстытут эканамічны. Дык вось ён яшчэ ў чэрвені казаў, што расійская банкаўская сістэма знаходзіцца ў стане крызісу. Ну як бы там па фармальных паказчыках там ёсць стан крызісу, то бок яго не бачна, але вось калі мы берем фармальныя паказчыкі, там колькасць праблемных даўгоў, там прыбыткі, все такое, то гэта ўсё падпадае пад крызіс. Ну і вось мы і зараз Украіна, яна фактычна наносіць удар не толькі по Wildberries, яна фактычна б'е по расійскай банкаўскай сістэме. Бо нема ж сэнсу там біць па будынках расійскіх банкаў, да? Але вось калі ты выбіваеш тых, хто ім прыносіць прыбыткі, ты выбіваеш расійскую банкаўскую сістэму. І таму тут ёсць як бы перспектыва таго, што вось гэтыя удары по Wildberries яны могуць справакаваць банкаўскі крызіс у Расіі. Давай вот паступова, слухай, я калі чытаў розную аналітыку, слухаў розных выступоўцаў з нагоды, якія тлумачылі, якія наступствы могуць быць ад удару па... І што может быть, прымусіла акцэнтаваць сваю увагу сілы беспілотных сістэмаў Украіны на менавіта гэтым маркетплейсе, было некалькі такіх. Па-першае, гэта удар па звычайных расіянах, і маўляў, гэта такі псіхалагічны удар па іх, каб яны зразумелі, па-першае, што вайна вярнулася, прынцып бумеранга працуе, каб яны паднялі пытанне перад Масквой, перад Пуціным, што давай заканчивай эту вайну. Але тыя, хто разумее расійскае грамадства і логіку мыслення з шараговага расіяна, яны сказалі, вы звярніце увагу, якія словы ідуць. Яны не кажуць про тое, што Пуцін, да чаго мы тут дайшлі, спыняй вайну. Яны кажуць, Пуцін, а як это ты дазволіў, каб нам тут вот сюды білі? Ну-ка давай ідзі пакарай гэтых украінцаў, каб яны сюды не білі. То бок размова не ідзе про тое, што грамадства памяняе сваю на антываенную нейкую такую вот пазіцыю. Это першае. Другое, казалі про тое, што там же ж вельмі шмат тавараў военного прызначэння ці подвойнага прызначэння, ці як там казалі самі расіяне, можна было купіць все ад кулі ад патрона до гандона, так яны сказалі па-расейску. І маўляў, зараз знішчэннем гэтай вось структуры спыняецца магчымасць дастаўкі да войска вось гэтых вось тавараў альбо канкрэтна вайсковага альбо подвойнага прызначэння. На што сказалі, господи, да это все кітайскія тавары. Знойдуць яны іншыя шляхі дастаўкі гэтыя тавары, таму ніякіх, апроч таго, што уладальнікі Wildberries разарацца, і шэраг людзей, звязаных з бізнесам з гэтым, таксама разарацца, ніякага выніка не будзе. А атрымліваецца, што ўсё шырэй, не толькі два. Таму я табе і кажу, да. Я шчыра кажучы, не ўпэўнены, што у украінскіх уладаў ёсць нейкія ілюзіі наконт расійскага грамадства, і што яны хочуць расійскае грамадства чым-небудзь пераканаць, да? Гэта ўсё было там 5 гадоў таму, калі хацелі пераканаць. Зараз ніхто нікога не хоча пераконваць. Зараз мэта гэтых удараў, як і удараў па НПЗ, як і ударах па экспорту расійскай там зерна, там усяго астатняга, адно мэта гэта падрыў фінансавых магчымасцяў Расіі. Просто каб у Расіі не было грошай на вайну. Калі ў Расіі, калі вось Wildberries стане, ён можа не стане гэтай касцяжкай даміно, якая вызаве там каскадны эфект і прывядзе да таго, што пачне валіцца банкаўская сістэма. Але ёсць верагоднасць, яна такая значна вышэйшая, чым ад нуля, да, што ён можа стаць такой касцяжкай даміно, асабліва калі будуць біць яшчэ дзе-небудзь па такім жа ўразлівым цэлям. Напрыклад, вось дата-цэнтры ёсць, да? Таксама добрая мэта. Вось, то бок, калі ёсць такая верагоднасць, што у Расіі з-за гэтага пачнецца фінансавы крызіс, прычым ён пачнецца, гэта не якога-небудзь далёкага часу пытання, гэта можа пачацца вось, цягам, я не ведаю, месяцу. Да? Можа расійскія ўлады там возьмуць грошай з бюджэта, дапамогуць Wildberries, можа там просяць гэтыя даўгі банкам, каб не плаціў, там можа дапамогуць банкам, але зноў, дык ім тады трэба выцягваць грошы з расійскага бюджэту, каб дапамагчы тым жа самым банкам, якія не атрымаюць
якім не вернуць іхнія пазыкі, да? Трэба грошы браць з бюджэту, а ў бюджэце ў расійскім таксама грошай няма, і таму што застаецца? Ну застаецца павялічыць эмісію грошай, ну то бок, ну як, да, друкаваць грошы, як гэта кажуць. Але ну па-першае, у Расіі так ёсць, Расія так друкуе грошы. Вось гэты аб'ём грашовай масы, ён з пачатку вайны, ён павялічыўся больш, чым у 2 разы. То бок Расія так друкуе. Можна друкаваць яшчэ больш, окей, ну тады гэта будзе уплыў на інфляцыю, гэта будзе ўплыў на курс расійскага рубля, то бок гэта таксама падрывае расійскія фінансавыя магчымасці. Таму ну ёсць як бы абсалютна такая канкрэтная мэта гэтых удараў па Wildberries, як і мэта удараў па НПЗ. Чаму зараз як бы яны, ну быў перапынак ва ударах по НПЗ, да, і перайшлі на Wildberries, і все такія думалі, а чаму яны перасталі біць по НПЗ? Ну таму што ўсё вельмі проста. Як бы ну там ужо выбілі там 30% прыкладна, да, гэтых НПЗ, а кожны наступны адсотак, каб выбіць, трэба прыкладаць болей намаганняў, да. Ну і окей, давайте мы пачакаем, пакуль яны адрамантуюць тое, што мы выбілі, а потым зноў гэта выб'ем. Чым мы зараз, а пакуль яны гэта рамантуюць, мы будзем выбіваць больш лёгкія такія цэлі, як ну, а склады гэта ж, як мы бачым, просто ідэальная цэль для украінскіх удараў. 1 дрон і ўсё, і 200 000 квадратных метраў склада ўжо няма. Но тым больш, наколькі я чытаў экспертаў ваенных украінскіх, яны пішуць, што удары по НПЗ яны сталі інакш іх арганізоўваць, умоўна кажучы. Калі раней вот для эфектнасці білі па рэзервуарах, там вот каб можна было паглядзець, як это ўсё пылае, то зараз б'юць выключна па адпаведным абсталяванні, ад якога залежыць увогуле праца гэтага прадпрыемства, якое можа быць невялікае, неэфектнае, але вельмі дарагое і вельмі складана яго замяніць, а адпаведна складана да яго дабрацца. Ну, слухай, ну насамрэч я б не сказаў, што змянілі, яны і раней білі по абсталяванню, выбівалі менавіта абсталяванне, якое дазваляе там ну, вырабляць там бензін ці ну часцей за ўсё бензін, там просто як бы там больш дарагое абсталяванне, па-першае, каб вырабляць бензін, а па-другое, у Расіі няма, ну Расія сама не можа яго замяніць, трэба купляць імпартныя дэталі. Вось, каб яго адрамантаваць, вось тое, што тое абсталяванне, якое вырабляе бензін. Там дызель гэта больш простае, там гэта не ведаю, гэта вельмі простае, гэта што ў савецкія часы было, таму яго можна лягчэй рамантаваць. Вось таму ну не, яны насамрэч і раней білі. Просто можа па нафтабазах менш б'юць. Ну не ведаю, можа і менш. Ну у любым выпадку, как бы браця, слухай, калі вот сёння упершыню, наколькі я разумею, яны яшчэ ударылі вот я цитую, упершыню атакавалі размеркавальны цэнтр ленты, адной з найбуйнейшых у краіне Расіі сетак супермаркетаў, якая налічвае больш за 7 000 магазинаў, знаходіцца под контролем Севергруп мільярдэра Алексея Мардашова. То бок тут размова ідзе не тое, што вот зараз мы пакінем жыхароў вось гэтага там рэгіёна Ленінградскага, умоўна кажучы, без харчавання, без харчовых прадуктаў. Это таксама удар у прынцыпе і по банкаўскай сістэме. Ну трэба глядзець, якія ў іх пазыкі ёсць. Ну увесь, ну любы бізнес мае пазыкі перад банкамі, да? Я насамрэч не глядзеў яшчэ па менавіта вось гэтай ленце, не ведаю, якія у іх ёсць пазыкі, але ну у любым выпадку гэта так, это удар таксама і по банкаўскай сістэме, бо ну якія-небудзь пазыкі у іх дакладна ёсць, просто ну не бывае бізнесу, у якога б не было пазыкаў перад банкамі. Много бізнесу. Давай мы трошечку дададзім у гэтае абмеркаванне праблем нібыта выключна расійскіх, беларускага такого духу. Таму што праз гэты Wildberries расійскі працавалі і вялі свой бізнес дастаткова шмат, паводле падлікаў асацыяцыі прамысловасці, здаецца, 22 000 беларускіх прадпрымальнікаў. І зараз гэтыя людзі таксама церпяць. Ужо мы бачым, што на тых складах, якія былі разбомблены, распаленыя, былі іхнія тавары, яны іх страцілі, і я ўжо бачыў зварот ад гэтай, можа я неправильно называю, Мінскі саюз прадпрымальнікаў. Да, саюз прадпрымальнікаў, які звярнуўся да уладаў беларускіх з тым, што каб яны дапамаглі
там ці кампенсавалі ці нейкім чынам вот все ж таки сталі на бок, умоўна кажучы, вот гэтых пацярпелых беларускіх прадпрымальнікаў. Стане дапаможа, кампенсуе? Слухай, ну давай так, ну не кампенсуе дакладна. Ну слухай, калі гэта беларуская дзяржава і за свае касякі нічога ніколі не кампенсуе, а ўжо за чужыя касякі яна кампенсаваць дакладна не будзе. Як бы ці стане на бок, ну окей, можа і стане. Ну, не бачу прычынаў, каб там беларускі міністэрства гандлю там не напісала якую-небудзь паперу. А стане на бок это што? МЗС, Рыжанков выйдзе горда, што-нибудь там заявіць у сваім стылі? Не выйдзе горда, але можа там міністэрства гандлю звернецца да расійскае міністэрства гандлю, альбо звернецца да Wildberries, што таксама вы нам... Да Мадзяра звернецца. Ну, лепей да Мадзяра, але тут не дапаможа, ўжо позна. Вось, можа звернецца там, ну, я не ведаю, можа нават, ну і не, хутчэй за ўсё не, але ну чыста тэарэтычна нават Лукашенко мог бы Пуціну патэлефанаваць і сказаць, што Володя, тут вось трэба грошай нашим там хлопцам падкінуць, да? Мог, чыста тэарэтычна. Сам верыш у гэта? Не, але ну чыста тэарэтычна, як бы мог бы. Тут жа пытанне не ў гэтым, тут жа пытанне ў тым, а які з гэтага будзе сэнс, якая з гэтага будзе карысць. Вось, і ў мяне ёсць, ну, вялікія сумневы, што з гэтага будзе якая-небудзь карысць. То бок, нават калі б Wildberries вось хацеў усім зрабіць добра, усім выплаціць гэтыя кампенсацыі, зрабіць, вось, ну, такі быў сумленная такая кампанія, ўсё аддадзім там людзям, абы людзі не панеслі стратаў. У яго проста грошай няма на гэта. Ну, там зараз вось гэтыя агульныя страты, яны ацэньваюцца ў 3,5 мільярды долараў. Зноў я у нармальнай валюце кажу, зверні ўвагу. А прыбытак Wildberries за мінулы год быў крыху большы за 2 мільярды. І пры гэтым, як я ўжо казаў, 16 мільярдаў пазыкаў перад банкамі. З чаго ён будзе кампенсаваць? Адкуль ён возьме грошы, каб кампенсаваць? Ну, то бок, яны зараз выплачваюць нейкія кампенсацыі, ну, там, я там бачыў, чытаў, што скаргі, да, што гэта проста мізер, што той, хто атрымаў хаця б 10% ад таго, што ён страціў, ну, лічыць сябе шчаслівым чалавекам. Таму, ну, і беларускім таксама, магчыма, нешта выплаціць. Вось, там, дарэчы, цікавая, гэта вось юрысты гэтага саюзу, яны знайшлі такі цікавы юрыдычны падыход. Яны пішуць, што беларускія это прадпрымальнікі падпісвалі дамову не з Wildberries, а падпісвалі з дамову з кампаніяй, якая знаходзіцца ў Беларусі, ну, зарэгістравана ў Беларусі, і таму форс-мажоры на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі яны на беларускіх прадпрымальнікаў не распаўсюджваюцца. Ну, я не ведаю, як гэта, наколькі гэта бездакорна з юрыдычнага пункту гледжання, але, ну, цікавы юрыдычны казус. Ну, добра, што яны гэта знайшлі, але зноў жа, ну, пытанне ўпіраецца толькі ў то, а дзе ўзяць грошай на гэтыя кампенсацыі. Вось, ну, у Wildberries няма грошай на гэтыя кампенсацыі. Чакаць, што з расійскага бюджэту будуць выплачваць грошы, ну, як бы тэарэтычна могуць, да, але ў расійскага бюджэта таксама там грошай не завалісь. Ну, на вайну хапае? Ну, таму... А гэта як у тым анекдоце, гэта значыць вы будзеце менш есці. Ну да, сапраўды. У гэтай сітуацыі от чыста такая прагматычная парада эканаміста беларускім прадпрымальнікам, якія працуюць з расійскімі маркетплейсамі. Бегіце. Ну, это просто парада. Бяжыце Go, Johnny, go, да? Ну, слухайце, бяжыце адтуль. Я не ведаю, хто яшчэ не зразумеў, што з Wildberries, ну, дакладна трэба бегці. Астатнія расійскія маркетплейсы, ну, не, конечно, можна верыць у тое, што там Мадзяр не будзе па нейкай загадкавай прычыне чапаць Озон, да, але б я ўсё ж такі на гэта не спадзяваўся. Так вось, свае б грошы я на гэта не паставіў. Таму, ну, бяжыце адтуль, бяжыце, пакуль можна. Там Wildberries асабліва не дазваляе, правда, збегчы, як мы бачым, там яны перашкоды нейкія ствараюць адміністратыўныя, не дазваляюць тавар збіраць са складоў, там, ну, вось, таксама скардзіліся шмат на вось такія праблемы, штучныя абсалютна. Ну, як пішуць тыя, хто скардзіўся, я не ведаю, ці яны штучныя, ці не. Вось, то бок, не так-то проста збегчы з Wildberries зараз, але калі ёсць магчымасць, ну, тут трэба бегчы, конечно. А бегчы куды? На склад Wildberries, які у Беларусі ёсць? Ну, па-першае, як бы склад-то ў Беларусі ёсць. І з гэтым складам, магчыма, нават нічога не здарыцца. Тут пытанне не ў тым, што здарыцца з гэтым складам. Пытанне ў тым, што здарыцца з Wildberries.
ну в сэнсе колькі гэты Wildberries яшчэ будзе існаваць, да? І ёсць як бы такое адчуванне, што існаваць ён магчыма ашчушчэнне, да, ёсць маю ашчушчэнне, што існаваць ён будзе ўжо нядоўга. І таму ну склад застанецца, а якая табе польза з гэтага складу, калі ты ну калі няма кампаній, няма размеркавання, няма кампаніі, якая там яго... Не, ну слухай, ну Беларусі свае маркетплейсы, да? Я часткова жартам, але не толькі жартам кажу, што для беларускіх маркетплейсаў шанец. Вось куфар, вось 21 век. Ну, прыйшлі расійскія, задушылі тут усё, манаполію зрабілі. А зараз у беларускіх маркетплейсаў з'яўляецца шанец. Ну, як мінімум працаваць на тэрыторыі Беларусі. Глядзі, зараз хуценька пустое ж месца доўга не можа быць на месца вот гэтых выбітых спачатку там Wildberries, потым Озона, потым яшчэ AliExpress. Так, абсалютна. І вось, дарэчы, гэта тое, што я... Ну, як бы, як сказаць, тое, чаго я апасаюся, што, ну, Лукашенко вось прадаў ужо беларускі вось гэты рынок электроннага гандлю расійскім кампаніям, ну, то зараз прадасць кітайцам. Да? Ён увесь час кажа, што вось як мы падтрымліваем беларускае, пры гэтым ён запускае манаполію, не беларускую манаполію чужой краіны працаваць на беларускім рынку. Ну, як бы, гэта, ну, як бы, ён жа увесь час ганарыцца, што ён такі пратэкцыяніст. Ну, а гэта не то, што не пратэкцыянізм, гэта ну, зусім наадварот. Слухай, наколькі рэальна вот зараз мы кажам пра склад Wildberries, які, я не ведаю, дабудавалі под Мінскам, не дабудавалі, пачаў ён працаваць і не. Размовы ішлі пра тое, што шукае Wildberries складскія памяшканні і нібыта знайшоў у Казахстане, яшчэ там недзе. Умоўна кажучы, калі яны зараз хуценька збяруцца і выведуць свой бізнес, не увядуць некуды там, я не ведаю, там у Монако, а вот у Беларусь, там у Казахстан уратуе гэта сітуацыю? Ну, слухай, мяркую, што хутчэй за ўсё не, насамрэч. Ну, як бы, ну, глядзі, ну, то бок, як яны выведуць? Ну, то бок, яны будуць мець, будаваць ці арендаваць вось гэтыя вялікія лагістычныя магчымасці, да, для того, каб там размяшчаць свае вось тавары, і адтуль, ну, іх развозіць там ужо па Расіі, ну, напрыклад, да. Ну, па-першае, вам усё роўна трэба нейкія лагістычныя магчымасці ў Расіі, да, ну, таму што з Казахстану там не навозішся, ну, напрыклад, да. Па-другое, у Казахстану я, дарэчы, вось якраз вывучаў гэтае пытанне, чытаў там казахстанскіх эканамістаў, яны кажуць, што ў іх проста няма такіх вольных, такога аб'ёму вольных складскіх магчымасцяў, якія патрэбныя былі бы для Wildberries. Ну, проста іх не існуе. Іх трэба будаваць. А гэта, ну, год, ну, два, да. Тое ж самае тычыцца Беларусі. Ну, так, у Беларусі досыць вялікі гэты склад. Ён займае, здаецца, займаў да першага прылёту. Ён займаў 3-е месца па плошчы. Пасля першага прылёту, калі згарэла электрасталь, ён выйшаў на 2-е месца па плошчы. Ну, але ж ён усё роўна не заменіць усе астатнія склады. Там 20% складскіх магчымасцяў ўжо выбіта. Ну, вось ёсць такія ацэнкі, да, што 20% выбіта. То бок гэта, ну, гэта мільёны квадратных метраў. А там беларускі склад, гэта, ну, сколько там, здаецца, 150 тысяч, ну, нешта такое. Ну, то бок ён не заменіць гэта выбітае. Вось. Ну, і гэта тэхнічныя рэчы, але ёсць галоўная рэч. Як бы не тэхнічная, а бізнесовая. Ну, конечно, Wildberries не дазваляе селлерам сыходзіць, да? Але ж яны ўсё роўна сыдуць. Ну, яны не зараз сыдуць, но яны сыдуць праз некаторы час, таму што, ну, мне здаецца, ўжо для самых адсталых слаёў расійскага насельніцтва стала зразумела, што з Wildberries трэба бегчы, бо, ну, ўсё ваша згарыць. То бок яны сыдуць, і, ну, гэта не можа існаваць як бізнес-мадэль. Нават калі склады у вас застануцца, ну, калі на вашыя склады не будуць прадпрымальнікі прывозіць свой тавар добраахвотна, да, бо ты іх жа не прымусіш. Ну, ніяк ты іх не прымусіш, тому што гэта ж сотні тысяч людзей. Калі яны не будуць добраахвотна прывозіць свой тавар на вашыя склады, то толку вам з гэтых складоў. Ну, арендуеце вы плошчы ў Казахстане, арендуеце вы плошчы ў Беларусі. А сэнс у гэтым? Што будзе на гэтых складах ляжаць? І парада, і не толькі парада, ўжо такі самі, как бы, гэта робяць, бягуць прадпрымальнікі беларускія з гэтых з Wildberries, але, я так разумею, гэта ж самае чакае і пакупнікоў звычайных.
Таму что я зараз читаю ленту по каментары беларусаў, якія карыстаюцца Вайлдберрис там у Беларусі. Яны кажуць, што за апошні час кошты на тавары, якія яны там пастаянна замаўлялі, там умоўна кажучы, корм для жывёлы, там катоў, сабак, там ці яшчэ што-небудзь падаражала на 50-100%. Ну так відавочна, ну трэба гэта адбіваць прадаўцы просто закладаюць рызыкі у гэтыя кошты. Ну гэта відавочна. Ну як бы, як я не ведаю, ці гэта прывядзе да таго, што замест электроннага гандлю будуць зноў супермаркеты, але ж мы бачым па складах супермаркетаў таксама б'юць, таму тоже пытанне, што там застанецца. Ну ёсць магазины каля дому, напрыклад, такія, таксама тоже варыянт. Ёсць базарчыкі, можна на базарчыкі, вось як Дынама было калісьці, там купляць што-небудзь. Не тое, что гэта лужнікі, здаецца. Ну, да. То есть назад у 80-е, 90-е. Нешта так. Ну. Торбы вот эти клетчатые вернуться. Ну, слухай, это ж спецыяльная аперацыя, она ж того стоила. Ну, конечно. Да. Завяртанне торб для вот этого шопингу. Слухай, все ж таки завяршаючы, можа быць, гэтую тэму, скажы, вот гэтыя праблемы, якія ты расказваў, хутчэй за ўсё ужо напаткалі, а чым далей тым больш будуць кранаць расійскія банкі, як яны адаб'юцца на беларусах? Ну, добрае пытанне, насамрэч. Ну, глядзі, я б сказаў так, наўпрост яны не закрануць беларускі. Ну, у Беларусі ёсць, як мы ведаем, дачкі расійскіх банкаў, але, ну, па-першае, гэта 20-25% банкаўскага капіталу беларускага, то бок, ну, гэта, ну, не большасць, да. Гэта абсалютна аўтаномныя, ну, кампаніі, абсалютна аўтаномныя банкі, яны жывуць па беларускіх законах, у іх там ось яны выконваюць гэтыя там нарматывы нацыянальнага банку Беларусі там па дастатковасці капіталу, там па рызыках, ну па ўсім, да. Вось гэтыя, ну, грошы насельніцтва, якія там ёсць, яны гарантуюцца не расійскім там, ну, я не ведаю, як это ў России называется, але яны гарантуюцца беларускім агенствам по сохранности вкладов, здаецца, так яно называется, застрахаваныя, да. То бок, ну, як бы, калі ў России нават пачнуць гіпатэтычна просто валіцца банкі, да, гэта не значит, што беларускія банкі таксама аўтаматычна абваляцца. Але тут мы уступаем у паласу таких ускосных уздзеянняў, да. Калі ў России пачнуць валіцца банкі, гэта будзе азначаць, па-першае, гэта будзе азначаць, што расійскія банкі не смогуць выдаваць крэдыты ў расійскім кампаніям, каб гэтыя расійскія кампаніі куплялі ў тым ліку беларускія тавары. А значная частка беларускіх тавараў, яна вось, ну, на такіх умовах купляецца, да. І значная частка ідзе па саюзных праграмах. Ніхто не будзе фінансаваць саюзныя праграмы. То бок гэта удар по беларускаму экспорту. Значыцца, другі момант, гэта, канешне, расійскі рубель, які, ну, в умовах крызісу, які відавочна пачне падаць у адносінах да долара, а калі расійскі рубель пачне падаць, то нават калі ў беларускага Нацбанку будуць рэзервы і магчымасці, каб падтрымаць беларускі рубель, ну, ён просто не будзе гэта рабіць. Таму што калі ён будзе гэта рабіць, калі беларускі рубель будзе занадта моцны да расійскага, то гэта значыць, што, ну, канкурэнтаздольнасць беларускіх тавараў на расійскім рынку, яна просто будзе, ну, нішто, ператворыцца ў нішто, да. Таму, ну, Нацбанк, я веру, захавае вось гэты рыначны падыход да беларускага рубля, і значыцца, гэта пачнецца аслабленне беларускага рубля да долару. Прыток валюты зменшыцца ў Беларусі, гэта яшчэ адзін фактор да аслаблення беларускага рубля. Ну і на фоне апошняе, там насамрэч вельмі доўга можна разважаць, там вельмі доўгія наступствы, там просто тын-тын-тын адно за другім, да? Але, ну, зусім апошняе коротка. На фоне праблемаў у Расіі, калі беларусы ўбачаць, што ў Расіі пачынаецца банкаўскі крызіс, і ўсё гэта будзе адбывацца на фоне падзення там беларускага рубля, на фоне росту інфляцыі, на фоне падзення расійскага рубля, ёсць, ну, не нулявая рызыка, што беларусы таксама, як і расейцы зараз, пайдуць здымаць свае дэпазіты ў беларускіх банках. Вось. Таму, як бы, такі, калі коротка сказаць, такі вось, ну, сіюмінутны эфект, ён не будзе вельмі заўважны, але ускосны эфект такі ён будзе працяглым, і, магчыма, ведаеш, па наступствах гэта будзе нават цяжэй, чым для расійскай эканомікі. Ну,
так як было ў 98 годзе, калі спачатку Беларусь нічога не заўважыла, але крызіс у нас доўжыўся у адрозненні ад Расіі некалькі гадоў пасля гэтага. Слухай, зараз, скажем так, прыхільнікі рэжыма, там крытыкі дэмсілаў і незалежнай аналітыкі скажуць: колькі вы ўжо гадоў там нам расказваеце пра тое, што зараз крызіс напаткае беларускую эканоміку, што ўсё лясніца, што будуць там галадаць, не будзе нічога, а вон толькі лепш усё становіцца, заробкі растуць і гэтак далей, і гэтак далей. Што скажаш? Ну, я хочу сказаць, я про тое, што там будуць галадаць, беларуская эканоміка лясніца і нічога не будзе, ніколі не казаў. Вось, таму... Ну зараз ты фактычна зараз і расказваў нам про тое, што... Я сказаў пра гіпатэтычную сітуацыю, калі ў Расіі пачынаецца вось, ну, як бы такой ланцужок наступстваў магчымых, гіпатэтычных, калі ў Расіі пачынаецца банкаўскі крызіс. Што тычыцца як бы прагнозаў пра беларускі крызіс, ну так, вельмі часта не я, але іншыя незалежныя эканамісты папярэджвалі пра тое, што ў Беларусі будзе крызіс. І што у нас не было крызіса, давай палічым гэтыя нашы крызісы. Я нават не кажу про 90-е гады, але 2008 год, 2011 год, 2015 год, падзенне беларускага усяго ў 22 годзе, там мінулы год, так, я казаў, Беларусі будуць праблемы з экспортам. Так, у Беларусі былі праблемы з экспортам. Я ж ніколі не казаў, што эканоміка лясніца. Эканоміка ніколі не лясніца. Эканоміка застанецца, пака ёсць два чалавекі, якім ёсць што памяняць аднаму з другім. Там, ну, вось табе эканоміка. Ну, жартую, конечно, да. А вось, эканоміка не знікне нікуды. Просто пытанне якасці гэтай эканомікі. Вось мы пра гэта зараз кажам. Як на якасць эканомікі і ці ўратаванне, ці там, скажем, магчымасць для каб пазбегнуць вось гэтыя рызыкі, уплывае тое, што ну ты, хто не хоча працаваць, ці няхайна працуе, ізымаюць, так бы мовіць, с этой вот гаспадаркі, якім яны сваім няхайным стаўленнем да працы наносяць шкоду і адпраўляюць да камароў і мошак у армейскія лясы на украінскай мяжы. А вось тут у мяне ёсць адно назіранне вельмі цікавае. Ужо 2 тыдні амаль, сёння, здаецца, ужо 2 тыдні гэта будзе, як Лукашенко сказаў, што іх трэба ізымаць і адпраўляць, да? Што цікава, за 2 тыдні нікога пакуль што не із'ялі і не направілі. Чакай, спісы складаюцца. Ось, спісы складаюцца. І цяпер пра спісы. Значыцца, у Магілёўскай вобласці спіс склаўся на 40 чалавек. У Гродненскай вобласці Караеў учора сказаў, што у яго ёсць, ну, недзе ўзвод гэтых вось гультаёў. Такі гультайскі ўзвод у яго недзе набралося. Ну, то бок гэта колькі там? Ну, 30 чалавек, да, то бок яшчэ менш, да? А пры гэтым у сельскай гаспадарцы Магілёўскай вобласці занята 37 тысячаў чалавек. У сельскай гаспадарцы Гродзенскай вобласці, здаецца, каля 40 тысяч. То бок вось процент гэтых, ну, каго яны збіраюцца із'яць, вось за 2 тыдні яны, 2 тыдні людзі працавалі. Слухай, ну, уся краіна, усе суеціліся, усе туды ездзілі, ваенкомы, там спіскі складалі, там эту працоўную сілу туды-сюды там кідалі, вось прэміі, можа, хтосьці нават атрымоўваў, да? Яны знайшлі па Магілёўскай вобласці гэта 1/10% ад агульнай колькасці працаўнікоў у сельскай гаспадарцы. То бок гэта нават гэта ў 30 разоў менш, чым стандартная такая статыстычная хібнасць. Ось, ну, яна там звычайна 3% там кажуць, да, статыстычная хібнасць. Тут 1/10. У Гродзенскай вобласці гэта палова ад таго. То бок вось кошт гэтых усіх высілкаў, ён у тым, што яны знайшлі, ну, недзе 1/10 гэтых людзей, якіх можна адправіць у войска. Дарэчы, ўсё яшчэ не адправілі. Спачатку у мяне, вось, я гэта як бы учора так звярнуў увагу ўвечары так на гэта. Спачатку у мяне была такая мысля, што можа гэтыя беларускія чыноўнікі сабатуюць рашэнне Лукашэнкі, ведаеш? Ну, ведаешь, по принципу, что глупость законов искупается необязательностью их исполнения. Да? Ну, то бок Лукашенко сказал, яны такие робяць выгляд, да, мы зараз усё нам зробім, а насамрэч ніхто не робіць. Але потым я хутка зразумеў, што ну не пры чым тут, яны не сабатуюць. Ну, гэта, ведаеш, гэта, ну,
як бы гэта ж ім трэба было паміж сабою договорыцца, што вось мы будзем саботаваць рашэнне Лукашэнкі. Калі беларускія чыноўнікі маглі паміж сабою договорыцца што-нибудь супраць Лукашэнкі, то яны б не з гэтага пачалі, яны з чаго-нибудь другого пачалі. Вось, а просто як я разумею, тут праблема ў тым, што у прынцыпе у эфектыўнасці працы гэтай сістэмы. Ну то бок, калі глупасць распараджэнняў выкупаецца неэфектыўнасцю іх выканання. Таму што сістэма не можа выконваць і разумнае распараджэнне. Якая розніца выконваць дурное распараджэнне ці выконваць разумнае распараджэнне? Я нават як бы уяўляю сабе, як гэта выглядае. Вось прыязджаем ваенком у гаспадарку і кажа: я тут прыехаў, мне трэба спісак, каго мы адправім у войска, да? Дырэктар гаспадаркі ці кадравік, ён можа і рады быў каго-небудзь адправіць войска, можа ён лічыць, што там хтосьці дрэнна працуе, але ж ён разумее, што адказваць за тое, што ён урожай не смог перамагчы, яму ж потым прыйдзецца ад таго, што ў яго рабочых рук не хапіла. Таму ён кажа: о, не, у нас тут нерадзівых працаўнікоў няма, у нас усе працаўнікі радзівыя, вы вось там к Іванычу едце, ось тут по суседству яго там гэтых нерадзівых завались. Іваныч кажа тое самае, бо ён же тоже не дурны, бо яму не трэба, каб у яго із'ялі працоўныя рукі падчас гэтай уборачнай кампаніі, да? Таму вось яны наскрэблі па ўсёй Магілёўскай области аж 40 чалавек, якіх можна адправіць. То бок вось, я кажу, дурасць законаў кампенсуецца неэфектыўнасцю іх выканання. Просто сістэма ўсё выконвае неэфектыўна. Нават дурныя загады, што як бы на карысць ідзе на карысць беларускай эканоміцы. Так што з іншага боку было б, конечно, цікава, каб узялі ды падлічылі, колькі каштавала вось гэтая спроба выканаць ці выканання вот гэта даручэння Лукашэнкі. Таму што яны знайшлі 40 гультаёў, да? А можа не трэба было далёка шукаць? Можа, трэба было, як Лукашенко кажа... Пайсці ў суседні РУВД? Не, нават не ў суседні РУВД, а просто ў зеркало паглядзець. Ось, калі вы шукаеце гультаёў, калі вы шукаеце тунеядцаў, бо я ўпэўнены, што гэтыя 40 тунеядцаў, якіх яны знайшлі, яны нанеслі значна меншыя страты беларускай эканоміцы, чым вось людзі, якія іх шукалі, пака яны шукалі. Абвесціць правядзенне, скажем, калі вот па вобласці абласнога сходу ідэалогіі і супрацоўнікаў сістэмы ідэалогіі, сабраць в аўтобусы і туды ў армію, да. Насамрэч, реально, ім же, тунеядцы, яны добрыя, яны нічога не робяць, гультаі яны нічога не робяць, окей, так яны ж шкоды пры гэтым не робяць. А вы вось патрацілі кучу дзяржаўных грошай на тое, каб знайсці 0,1% патэнцыяльных гультаёў, якіх вы можна адправіць у войска, каб іх там з'елі камары і мошкі. І колькі грошай вы на гэта патрацілі? Навошта? Каб што? Добра, давай на завяршэнне мы, можа быць, коротка закранем тэму вось гэтага карысці ад такого набега Лукашэнкі на рэгіёны, на сельскагаспадарчыя прадпрыемствы з таких контрольнымі праверкамі. А ну-ка, как тут у вас солома тут скручана? А що там у вас там з коровамі абасранымі? Слухай, гэта Лукашенко трэба даказваць сваю карыснасць, да? А як ён яшчэ дакажа? Ён ніяк інакш не ўмее яе даказваць. І все, што ён ведае, і паколькі ідэяў у яго няма, у яго есть толькі одна ідэя — дысцыпліна. Другіх не засталося, ўсё. Як бы ўсё ж такі ўзрост таксама пытанне, да, там... Чаму? Ёсць яшчэ барацьба з карупцыяй. 32 гады. Дысцыпліна, 32 гады. Не, так, глядзі, дарэчы, барацьба з карупцыяй нават адышла ў цень, ужо толькі дысцыпліна засталася. Бо чалавек же не маладзее. Вось, чым ён можа гэта паказаць? Вось, дысцыпліна, давайте будзем дысцыпліну павышаць. Як бы, а больше яму няма чаго сказаць, больше яму няма чаго прапанаваць, у яго не засталося ніякіх ні ідэй, там, не ведаю, ні магчымасцяў, ні здароўя, можа і жадання ўжо ніякага не засталося, але ж трэба ж нешта рабіць. Але тым не менш, вось гэтыя паездкі, той же самы візіт на Савушкін прадукт, як ты лічыш, наколькі гэта ўсё ж таки справа патрэбная, карысная? Я ўжо не кажу пра лямпачкі. Слухай,
Не, карысная ў сэнсе псіхатэрапіі таму хто ездзіў, ну так канешне карысная. Вот заўваж, што ён же ездзіць на всякие вось гэты, ну ён же вось прыязджае ну колхоз, рассказывае пра саўгас дзяржаўны, да, рассказывае пра абасраных кароў. А калі трэба чым-нибудь пахваліцца, то куды ён едзе? Ён едзе на якое-нибудь прыватнае прадпрыемства, ну там вось на Савушкін прадукт зараз паехаў. Ну чаму ж Савушкіным прадуктам не ганарыцца? Ну так, выдатнае прадпрыемства, выдатная кампанія, толькі Лукашенко тут прычым да яго. Ён якія адносіны мае да таго, што гэта выдатная кампанія. Як бы яна выдатная насуперак таму, што ён рабіў. Вось ты кажаш пра ідэі дзіўныя, якія Лукашенко, а вот сабраліся ж рабіць, як это тут было названа, нейкі універсітэт будучыні. Ну, слухай, ну гэта для мяне наогул вельмі дзіўная ідэя. Я нават крыху пачытаў, пакуль да цябе ішоў. Ну слухай, ну як бы у нас ёсць праблема. У нас тут абітурыентаў для універсітэтаў, якія ёсць, іх не хапае. Да? То што трэба зрабіць? То трэба адкрыць яшчэ адзін універсітэт. Ну гэта ж жалезная логіка. У нас ёсць праблема, не хапае працоўных рук на уборачнай кампаніі, трэба працаўнікоў адправіць у армію. А тут ну не хапае абітурыентаў, давайте адкрыем яшчэ адзін універсітэт. Там слухай, там вельмі дзіўная рэч, я чытаў гэты Івянец, да, міністр адукацыі, там такія цікавыя рэчы, значыць, казаў, што гэта будзе не проста універсітэт, ён не павінен быць не такі звычайны універсітэт, а ён павінен такіх вось сапраўды такіх зацятую моладзь туды там значит неяк прывабліваць. Як бы калі вы маглі прывабіць зацятую моладзь, чаму вы іх не прывабіце у тыя універсітэты, якія ёсць? У вас кампанія гэта правалілася, у вас у медвузах просто пазорышча, што адбываецца. Калі б вы маглі завабіць моладзь, то чаму вы гэтага не робіце? Як гэтаму дапаможа яшчэ адзін універсітэт, які вы адкрылі? Там Івянец кажа, вось трэба, значыцца, гэтых алімпіяднікаў трэба вось на вельмі ранняй стадыі, пакуль у іх не было часу падумаць, ці не хочуць яны вучыцца за мяжой, то трэба іх схапаць і, значыцца, адразу туды ў гэты універсітэт. Ну окей. Ну, будете вы их хапаць. Уже абітурыентаў паспрабавалі хапаць, да? Люди поехали вучыцца там, хто ў Польшу, хто ў Россию. Ну будуць алімпіяднікі ад вас бегчы. Да, шмат кажам про тое, што ёсць пэўныя праблемы, але не для ўсіх, скажем, вось сын старэйшы Абельскай плануе вот цэлы завод за колькі там 10 мільярдаў долараў фармацэўтычныя. Не, ну слухай, дык мільярдаў наўрад ці мільёнаў можа. Ці мільёнаў. Не, ну мільярдаў было б занадта. 10 мільёнаў, да. Крутавата для Беларусі. Зусім крутавата было б для Беларусі. Ну, как бы для такого завод будучы, нічого. Для такого поважанага чалавека это было б крутавата, ведаеш, там. Ну, вот Лукашенко 10 мільярдаў ніхто не дае, ну, слухай, старэйшаму. Ось. Ну, слухай, ну, так а што? Мы ж ведаем Белаз там, да, які торговый дом Белаз, гандлёвы дом Белаз, якім сям'я, якім кіруе іншы брацік, там я не ведаю, які ён уже там будзе брацік, ці ён не брацік, якіх ён там адносіна. Слухай, ну такое сямейство вялікае, з усімі не разбярэшся. Ну, конечно, для сваіх, гэта яно паступова бярэ пад свой кантроль беларускую эканоміку. Да, раней там Лукашенко дазваляў нейкім чужым людзям нешта там зарабляць, але сямейство разраслося. А эканоміка-то асабліва не. Месца на ўсіх не хапае, таму зараз ён гэта аддае ўсё зусім сваім. Да, вось так і ператворыцца Беларусь, калі нічога не зменіцца у нейкі такі сямейны бізнес. Ну, яно так пакрыху ператвараецца насамрэч, да, як мы бачым. Да, і сумна на гэта глядзець. Дзякуй вялікі на гэтай досыць сумнай ноце. Мы сёння развітваемся с Андрэем Махоўскім. Подписывайтеся на яго YouTube канал, дакладней, на YouTube канал Беларусы і рынок, каб глядзець яго праграму Оптымум, скажем так. Ну і безумоўна не забывайся про YouTube канал Еўрарада. Да сустрэчы ўсім. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Всего доброго.